Дзень добры, паважаемыя гледачы. Я спадзяюся, што мяне чуць. Выбачаюся за тэхнічныя непаладкі. Выглядае так, што мы ўсё ж такі будзем пасля рабіць нашу YouTube-трансляцыю. Вось. І сёння у нас пятніца. Мяне завуць Максім Палавінка, і я рады вас вітаць на нашай традыцыйнай сустрэчы з цікавым чалавекам. І сегодня нашим гостем будзе юрыст праваабарончага цэнтра «Вясна» Уладзь Лабковіч. Дзень добры, Уладзь. Добрый дзень, дзякуй за запрашэнне. Вельмі рада тут з вами сёння быць. Я вельмі ўдзячны, што вы знайшлі магчымасць да нас далучыцца. Я нават ведаю, што крыху захварэлі нават як і я, але ж вось на дваіх нешта зробім. Сёння мы будзем размаўляць аб праве, аб прафесіі юрыстаў, аб тым, во што Уладзь верыць, і мы будзем знаёміцца з унутраным сусветам Уладзя адносна права, юрыдычнай прафесіі, адносна ўсяго таго, што робіць юрыдычную прафесію асаблівай. Па-першае, давайте пачнем з кароткага знаёмства. Распавядзіце крыху аб сябе. Я юрыст, в 2000 годзе скончыў атрымаў юрыдычную спецыяльнасць, працаваў і ў банкаўскай сферы пэўны час, і ў пачатку 2000-х гадоў якраз гэта было залаты век для юрыстаў, калі была абвешчана перарэгістрацыя юрыдычных асоб у Беларусі, і было шмат юрыдычных фірмаў, і я працаваў в адной з такіх юрыдычных фірмаў, і вот тады былі вельмі залатыя часы в плане заробкаў, таму што там куча народу прыходзіла перарэгістроўваць розныя таварыствы, унітарныя прадпрыемствы і іншыя формы, якіх зараз уже і не існуе у беларускам прававым поле. І ліцэнзіі тады перарэгістроўваліся, тады была ўведзена новая ліцэнзія на рознічную і оптавы гандаль. І вось тады был такі для юрыстаў-гаспадарнікаў такі залаты час, залаты перыяд. І я там адпрацаваў даволі паспяхова 10 год да прэзідэнцкіх выбараў 2001 года, калі мне прапанавалі, я давно был в грамадскай дзейнасці, давно был у апозіцыйнай движухе з конца 90-х, 2000-х гадоў. І тады мне прапанавалі папрацаваць у штабе тагдашняго кандидата в прэзідэнта ад аб'яднанай апазіцыі Владзіміра Ганчарыка. Я был адным з юрыстаў у гэтым штабе, і вось гэта, пасля гэтага ўжо «Вясна», калі такімі шырокімі мазкамі маляваць, пасля гэтага «Вясна». У «Вясну» я прыйшоў ужо стала в 2001 годзе, в верасні 2001 года, акурат пасля прэзідэнцкіх выбараў. Ну і з гэтага часу у мяне даволі такая службовая біяграфія простая, таму што з верасня 2001 года я ў «Вясне», і вот на сённяшні момант я якраз пабег на гэтую трансляцыю з паседжанняў «Вясны», дзе мы абмяркоўвалі пытанні, якія звязаны ў першую чаргу з рознымі ўрачыстасцямі, якія зараз у «Вясне» з нагоды 30-годдзя арганізацыі. Да, я, выкарыстоўваючы момант, віншую «Вясну», перадам чальцоў з гэтым святам, і мне падаецца, што «Вясна» гэта адно з такіх культурных дасягненняў. Відавочна, што, канешне, было б добра, калі б было менш патрэбы ў такіх арганізацыях, але паколькі гэта існуе, то «Вясна» гэта сапраўды падзея такого гістарычнага маштаба. Уладзь, калі ласка, можете распавесці пра 3 падзеі, 3 нейкіх такіх паваротных моманта ў вашым жыцці, якія зрабілі вас тым, кім вы зараз з'яўляецеся? Па-першае, я сябе лічу яшчэ не сфармаваўшымся чалавекам, я все яшчэ наперадзе. І я, да гэтага часу, фармую сам сабе. Але калі казаць, гэта цяжкае пытанне, і в розныя перыяды жыцця я па-рознаму на яго адказаў.
Але зараз я адкажу так, і тут будзе і асабістае, і, скажем, публічнае, грамадскае. Першы момант гэта, конечно, весна. Я лічу, што гэта сфармавала мяне цалкам як чалавека, як асобу, якая сфармавала мой, скажем, кейс з каштоўнасцю, прынцыпаў, такой мой сімвал веры. І гэта, канешне, безумоўна, заслуга вясны, тых калегаў, якія стаялі ў вытокаў, якія зараз у весне. І я ўвесь час вучыўся разам з імі і працягваю гэта рабіць зараз. Другі момант, калі казаць ужо так пералічваць, гэта я вельмі удачна ажаніўся. Мне пашанцавала з жонкай. І яна сапраўды вельмі моцна на мяне паўплывала, яна такі сапраўды вялікі для мяне таварыш, вялікі сябар. І у нас 3 цудоўных дзяцей, і, скажем, шмат якія выпрабаванні, якія былі на маім гэтым шляху, я бы без іх, і перш чаго я маю на ўвазе зняволенне, і гэта все ж таки самае драматычнае, што было ў маім жыцці. І яно было дастаткова цяжкім для мяне асабіста, і безумоўна я гэта вытрымаў дзякуючы сваёй сям'і. І вось увогуле, скажем, сем'і тых людзей, якія праходзяць праз падобныя выпрабаванні, яны сапраўдныя героі. Вось тыя, хто чакаюць, хто верыць, хто падтрымлівае, гэта, ну, такія сапраўды вельмі вялікія для мяне паказнікі. Я, скажем так, захапляюся нашымі жанчынамі, якія нас чакаюць, якія в нас вераць. І трэці момант, гэта, конечно, все ж таки турма, тому что яна шмат на чым на мяне паўплывала, тому что не толькі в негатыўным сэнсе, яна в тым, я шмат ад якіх памылак спрабую пазбаўляцца менавіта пасля вось гэтага акунання ў такі абсалютную такую стыгматызацыю, абсалютнае беспраўе. Таму што вельмі важна, каб праваабарона заставалася жывой, каб мы адчувалі людзей, каб мы былі менш забюрократызаванымі. Гэта і такая небяспека была, ну, асабіста для мяне. І я гэтага спрабую, пыха, такая вось самаўпэўненасць, і гэта такое адчуванне прыналежнасці да нейкага элітарнага клуба, і элітарнага клуба юрыстаў, элітарнага клуба праваабаронцаў, але менавіта вось адчуванне вось гэтага усеагульнага такого гора і усеагульнага бесправ'я, яно вельмі, так скажем, ацвярозіла мяне шмат у чым. І я працягваю, як я ўжо і казала, увесь час вучыцца, таму што ты моцна адстаеш, турма вельмі моцна цябе у адукацыйным плане, в інтэлектуальным плане вельмі моцна табе тармозіць. І таму я зараз гляджу на уже, скажем, новае пакаленне праваабаронцаў, якія прыйшлі ў праваабарону пасля падзей 2020 года, і гэта, ну, зусім іншае пакаленне. Это не, яны лепшы, чым мы, яны разумейшыя, чым мы, яны, і вось я спрабую не адстаць. Добра, ну то бок я паспрабую зараз спытаць так, каб нікога не абразіць. Мы, калі вучымся на юрфаке, гэта праўда, там нас час ад часу водзяць у СІЗО. І мы таксама з сябрамі абмяркоўвалі, што, можа быць, гэты паход у СІЗО варта замяніць паходам СІЗО не з таго боку, калі ты глядзіш вачамі там пракурора, адваката на тое, што адбываецца у турме, а з таго боку, як гэта бачыцца людзьмі, якія адбываюць пакаранне. Ну, я маю на ўвазе, што экскурсіі павінны быць не турызм, а можа быць дыплом юрыста варта даваць пасля месяца у тых месцах, да якіх вось ты плануеш прыгаварваць, альбо абараняць, альбо абвінавачваць. Ну, прынамсі, дакладна трэба, каб у юрыстаў, ну, будучых юрыстаў, у студэнтаў была магчымасць
паразмаўляць з тымі людзьмі, якія праходзяць праз гэтую школу, таму што гэта шмат у чым, і гэта не толькі я зараз кажу пра, скажем, беларускі кейс, дзе ёсць такая катэгорыя як палітычныя вязні, але нават са звычайнымі крымінальнікамі, якія пераследуюцца па іншых крымінальных артыкулах. Гэта, канешне, не толькі іншы свет, але зусім іншы погляд на прафесію, іншы погляд на юрыстаў, іншы погляд на адвакатаў, стаўленне да адвакатуры, стаўленне да следчых. І вось, калі б гэта все накладалася на тэарэтычныя веды, тэарэтычныя там правілы, працэсуальныя нормы, якія вывучаюцца у юрфаках, і калі б гэта все накладалася на іх практыку прымянення, вось гэта, канешне, давала бы зусім іншую якасць і будучых следчых, і будучых адвакатаў, і будучай пракуратуры, канешне. Таму што, безумоўна, ніколі не забуду, мы так святкавалі, як і все, калі атрымалі дыпломы, запрасілі выкладчыкаў, і там былі выкладчыкі, мы з імі выпівалі ў нейкай там рэстарацыі ў Менску, і в такой нефармальной уже стасунке, уже калі уже не было гэтай субардынацыі выкладчык і былы і вучань, студэнт, і адзін з вельмі вядомых беларускіх юрыстаў, тэарэтыкаў, доктар юрыдычных навук, не буду зараз сказаць, каб его не падвесці, ён так ужо падвыпіў і кажа там: хлопцы і дзяўчаты, прабачце мяне, калі ласка, бо всяму таму, чаму я вас вучыў 3 гады, а это был один из основных профильных, это было крымінальнае права, это был выкладчык по крымінальнаму праву, вельмі вядомы навуковец у гэтай навукі ў Беларусі. Ён кажа: все, чаму я вас вучыў, гэта полная фігня. І калі вы все заўтра, паслязаўтра пойдзеце на свае працоўныя месцы, вы будете просто меня ненавидеть за тое, што я вам не распавёл, што вас чакае насамрэч. І вот калі бы сапраўды вот, мы вось гэту інтэрактыўную форму знаёмства з рэчаіснасцю для будучых студэнтаў увялі, то мы бы і не мелі бы зараз такой прававы дэфолт, такую прававую сітуацыю, якая створана юрыстамі. Шмат у чым сённяшняя сітуацыя у Беларусі і вось гэта прававая сітуацыя ў Беларусі, гэта прадукцыя прадукту, тым ліку, і юрыдычнай думкі. І вот каб гэтага не было, было бы не кепска вось вашу ідэю нейкім чынам ажыццявіць. Добра. А як вы самі сталі юрыстам? Чаму менавіта юрыдычная спецыяльнасць? Я все жыццё хацеў быць адвакатам. У моих бацькоў, конечно, в образ адваката у мяне прыйшоў праз кіно. І у маіх бацькоў был відэамагнітафон, яшчэ такі старэнькі, і там у канцы 80-х, пачатку 90-х была відэакасета, по-моему, фільма з сярэдзіны 70-х гадоў «Правасуддзе для ўсіх» з Аль Пачіна. Это там, где Аль Пачино еще зусім молоды, и там менавіта вось гэты вобраз адваката, які змагаецца з карупцыяй. І в карупцыі ў судовай сістэме, і карупцыі ва ўладзе. І вось гэты вобраз такого вось Аль Пачино адваката, ён просто мой такі падлеткавы романтызм цалкам захапіл. Гэта был такі для мяне шмат у чым кумір. Таму я вельмі хацеў менавіта стаць адвакатам. І гэта была такая моя мара, і яна вся вылілася в правоабарону. І такую блізкую, і іншую все ж таки правовую спецыялізацыю. Оттуда же And Justice for All бачыцца, што і можа любоў да металікі. Да, конечно, там шмат металікі. І Аль Пачино адзін з моих любимых актораў.
Ну, у конечно. меня, конечно, наступное питание было про то, каб не юрыст, то кім бы хотели стать. Ці калі-нибудь думали над Лёгка. гэтым? У дзяцінстве я вельмі хацеў стаць археолагам. Я был захоплены з самага ранніх там, як я себя памятаю, з гадоў 5, можа 6, я просто захапіўся, в адной з кніжак пачытаў пра пра рымлян і пра бітву пры Каннах Ганнібала і рымскіх консулаў, і я просто был захоплены, и до гэтага часу застаюсь в таким мары антычнасці, менавіта рымской державы, рымской республики, и я вельмі хотел стать археологом, потому что я еще такое советское дитя, я еще добра памятаю Советский Союз, и я ведал, что потрапіць, напрыклад, у Рым мне значна складаней, ну, менш верагодна, чым на Марс. Потому что на Марс советская ракета калі-нибудь да полетит, нам же всем гэта распавядалі в школах. А вось у Рым я ведал, что я ніколі не потраплю. И тому такое, калі б не юрыстам, то я бы стал бы якім-небудзь там даследчыкам гісторыі антычнасці. Добра. Любимая книга, сериал, книга про юристов And Justice for All. Добра разумею з Книга першынямі? так, ой, не книга, прабачце, фильм так, а Мгм. книга это, ну, напэўна, забіць пересмешніка. Мое Калі, уважение. калі казаць пра, ну, пра юрыдычны персонаж, пра юрыдычную мастацкую літаратуру. Тады у меня такое пытанне, ось, Сол Гудман, Дэнни Крейн, Харви Спектр, ці Атикус Финч. Ну, Хто? працівка Фінча, конечно, понятно, што ён. Менавіта асабліва ў параўнанні з кто там у нас был? Ну, Сол Гудман, Дэнни Крейн, Харви Спектр. Ну, калі іх ставіць побач з Харви Спектарам, это, як я разумею, з серыяла Форс-мажоры Сьюз. «Форс-мажоры», так. Конечно же, ён убіць пересмешніка, тому что Атикус это, конечно, полный узор змагання за правы. Гэта, у прынцыпе, такі просто сімвал праваабароны, чалавек, які в 30-х кінуў выклік сістэме, змагался з расізмам, спрабаваў як мог выцягнуць чалавека з незаконных там абвінавачванняў, тым больш у пытаннях сегрегацыі. Я не хочу там и спойлерить, и переказывать гэты твор, але, конечно, ён гэта чалавек высокіх маральных прынцыпаў і адданасці грамадству, не гледзячы на тое, што гэтае грамадства цябе зневажае. І тое, што ты становішся у сваёй там стыгматызацыі побач з ахвярай. І все ж таки Сол Гудман, але не Сол Гудман, які был во «Все тяжкие», а той Сол Гудман, які был в першых сезонах «Лепш тэлефанаваць Солу». Такі сціплы, наіўны і вельмі верачы в сваю прафесію і спрабуючы в ёй выжыць, не гледзячы на зневагу брата, на смешки коллегаў и партнераў. Я не паспел его доглядеть. Я глядел гэты сериал, один з сезонаў глядел літаральна в день, за сутки до майго затрымання. Таму я не догледзел, чым там все скончылася. Але вось, да, Сол Гудман менавіта не той, не во што ён ператварыўся, а то, якім ён пачаў. Гэта, конечно, это два розных персонажа. Шмат хто пачынаў добра, і гэта такое цікавае для назірання і для абдумання. І я хочу сказаць, што мне вельмі прыемна, што мы з вами на такой адной старонцы, як кажуць англічане, што я таксама кажу заўсёды, што калі ёсць пажаданне зразумець, што значыць прафесія юрыста, што значыць прафесія адваката, то варта чытаць «Забіць перасмешніка» альбо глядзець «Стужку». Гэта вось той адказ, што менавіта робяць юрысты. Гэта не пра дарагія касцюмы і
пару конечно. хвілін паглядзелі ў паперы, мы іх там мы адбіраем іх бізнес. Не, гэта аб тое, каб быць заўсёды на старане, на баку чалавека, які пакутвае парушэнне правоў, і абараняць его. А ўвогуле, юрыст для вас гэта прафесія, якая стварае сэнсы, альбо гэта рэактыўная прафесія? Вось ці варта ўвогуле казаць аб ролі юрыстаў як аб некай сілы пераменаў, альбо перамены ствараюцца іншымі людзьмі, а юрысты, ну, ўвогуле гэта некае такое праклён прафесіі, толькі афармляць думкі іншых, толькі афармляць ідэі іншых. Як вы лічыце? Ну, мы ўсё ж таки з вами збольшага беларускія юрысты. Я больш ніякім юрыстам ніколі не был, акрамя як беларускім. І в Беларусі, конечно, і гэта цалкам все пабудавана менавіта як рэактыўная прафесія. В Беларусі мы маем справу з юрыстам як з абслугай, якая абслугоўвае запыт, скажем там, в першую чаргу улады на увядзенне тых ці іншых правілаў, на прававое афармленне тых ці іншых правілаў. Гэта закладзена было яшчэ з даўніх часоў, яшчэ з часоў савецкага права. І шмат дзе юрысты, яны, ну, в Беларусі менавіта і склалі вось тую сістэму, якая зараз у нас як бы ёсць, я пра гэта ўжо казаў. І менавіта гэта была рэакцыя на запыт кіруючай улады. Стварыць такую прававую сістэму, якую мы маем зараз, якая бы абслугоўвала ўжо такую, ну, таталітарную форму правасуддзя, улады. В Беларусі няма магчымасці, няма пляцоўкі, бо для того, каб юрыспрудэнцыя нараджалася як фармавальшчыца сэнсаў. Таму што няма, бо для гэтага трэба дыскусія, для этого трэба спрэчка. Яна не можа нарадзіцца ні в судах, потому что суды ў асноўным з'яўляюцца адміністратыўнымі афарміцелямі замовы, якая да іх прыходзіць з пракуратуры і ад следчых органаў. Яна не можа нарадзіцца ў акадэмічным асяродку, таму што яна максімальна заідэалагізаваная. І адзінае, я лічу, где это яшчэ магчыма, у меня зусім недавно была размова с одной адвакаткай, і гэта старая школа адвакатуры, якую зараз максімальна выхалашчваюць, якая выхалашчана заканадаўствам і, скажем, прыходам новых людзей, ідэалагічна правереных з пракуратуры, са следчых органаў, з аператыўных службаў, з судоў, якімі зараз напаўняецца склад адвакатуры. Але ёсць вось гэта невялікая праслойка старых адвакатаў, якія яшчэ працавалі в 2000-х, і якія ведаюць, што такое, што законы права это два розных інстытут, ну, два розных паняцця. І менавіта на іх у мяне, калі казаць, внутры Беларусі ёсць надзея, што яны будуць этімі стваральнікамі пэўных сэнсаў. Але мне падаецца тое, што калі казаць пра беларускую юрыспрудэнцыю, то яна, конечно, абсолютно рэактыўная. Але калі мы кажам пра контркультуру юрыдычную, то там сэнсы ствараюцца. І мы бачым, як шэраг праваабарончых арганізацыяў проста втягнули правы чалавека в Беларусі у парадак дня. І хоць неяк фармальна яны выкладаюцца ў ВНУ, і пачалі іх выкладаць, дарэчы, зусім недавно, толькі в канцы 90-х. По-моему, іх ввели в 98 годзе напярэдадні гадавіны усеагульнай дэкларацыі правоў чалавека і стварэння ААН. А да гэтага не было нават у праграмах навучання. І менавіта гэта заслуга таго, што сфармавалася не так званы, абсолютно рэальны беларускі грамадскі праваабарончы сектор. І гэта і беларускі хельсінскі камітэт, гэта і Веснаху, і гэта шэраг іншых праваабарончых арганізацыяў, якія в першыя такія гады незалежнасці і в першыя гады пачатку вось гэтага прававога крызіса, сярэдзіны 90-х, калі пачаліся першыя канфлікты такія
палітычных правоў і свабод у Беларусі, якія пачалі выцягваць гэтую тэму ў парадак дня. І гэта паспяхова развівалася до 2020 года, але зараз яно развіваецца па-за межамі, таму што, безумоўна, грамадзянская супольнасць і в першую чаргу праваабарончыя арганізацыі фармуюць вось гэты тренд і запад на будучую зусім іншую прававую сістэму. Добра, добра. А скажыце, вось вы самы юрыст па адукацыі, але доўгі час працуеце праваабароне, таму, як мне падаецца, можаце аб гэтым абгрунтавана казаць. Чаго, як вы лічыце, не хапае юрыстам у Беларусі іх прафесіянальнай падгатоўкі, прафесійным навыкам і прафесійным звычкам, каб быць сапраўднымі прыхільнікамі каштоўнасцяў правоў чалавека? Ну, мы не спрабуем там кагосьці абразіць ці пад некі агульны взять стресс, але ж, ну, мы разумеем, што ёсць некія паттерны навучання, некія паттерны паводзін, тое, як фармуюцца прафесійныя звычкі. Як вы лічыце, чаго не хапае? Ну, істотна не хапае двух рэчаў, і я нават сам гэта вельмі адчуваў, калі пакуль не прыйшоў в праваабарону, і нават в першыя гады, калі я прыйшоў в праваабарону, гэта вось гэтага вялікага пласта адукацыі ў галіне правоў чалавека і міжнароднага права, яго вельмі не хапае. Бо мы зацыкліваемся на вершэнстве нацыянальнага права в Беларусі. І гэтым пабудавана вся наша успрыманне заканадаўства і ўвогуле успрыманне права. Мы лічым тое, што, умоўна кажучы, наша нацыянальная школа, наша нацыянальнае заканадаўства ёсць такім, скажем, венцом. І студэнтам не выкладаецца ў нармальнай ступені менавіта вось міжнароднае права і міжнародныя праваабарончыя інстытуцыі, міжнародныя механізмы абароны правоў чалавека. І там, дзе все сходіць шмат ад чым ад каштоўнасці, і ад каштоўнасці чалавека, яго свабоды, яго самасці. І вось без вось гэтых і філасофскіх, і чыста такіх міжнародна-прававых інструментаў, без іх выкладання, мы так і будзем вось параджаць вось такую вялікую колькасць юрыстаў, якія нам будуць пісаць тыя артыкулы крымінальнага кодекса, якія мы маем зараз, які будуць ператвараць артыкул здрады дзяржавы, 356 артыкул в гумавай, якія будуць так шырока трактаваць паняцце экстрэмізма ва ўсіх яго праявах. А другой момант, якога вельмі не хапае, гэта параўнаўчага аналіза з прававымі сістэмамі замежных краінаў. Мы не ведаем, ніхто са студэнтаў, можа быць, на ФМО, я не ведаю, гэта нейкім чынам і выкладаецца, але і там, сумнююся, трэба у Каці Дайкала спытаць. Але сумнююся, што і там гэта добра выкладаецца, і гэта менавіта параўнанне прававых сістэмаў такіх сталых дэмакратый еўрапейскіх краінаў, як там пабудавана права і адносіны дзяржавы і чалавека. Ну, я скажу, что я, как кажуть, кто не без граха, я таксама з того пакалення юрыстаў, якія смяяліся з ФМО, а потым атрымалася, што толькі добрае веданне міжнароднага права дазваляла юрыстам не пасть такой ахвярай унутры беларускага гэтага вульгарнага пазітывізма, гэтага вось абмежавання разуменнем некай беларускай рамкі. І сапраўды я цалкам таксама стаю на тых пазіцыях, што, канешне, веданне аб тым, што мір, сусвет вялікі, што бывае па-рознаму і як гэта арганізавана ў іншых, гэта дазваляе якраз такі бачыць, што не так на родзіне і што можа змяняць. А маё наступнае пытанне, яно якраз такі пра перамены. Як вы лічыце, хто можа выступаць драйверам пераменаў, і я маю на ўвазе, хутчэй, не той вялізны комплекс дэмакратычных пераменаў, а хутчэй маю на ўвазе перамены тыя, якія павінны адбывацца ў прафесійнай сферы, юрыдычнай сферы, правовой сферы.
Хто будзе драйверам гэтых зменаў? Юрысты, як яны зараз ёсць, юрысты, якія недзе зараз вучацца, будучае пакаленне, якое зараз вучыцца ў Беларусі. Я ось, мне здаецца, што ўсім уже надоеў гэтым пытаннем, чым зараз займаецца будучы вось пасля пераменаў старшыня брэсцкага, напрыклад, абласнога суду. Відавочна, што старшыню верхоўнага суда там уже чарга сабралася, а вось брэсцкі суд возьмем для прыкладу. Дзе чым зараз займаюцца? У сістэме працуюць, навучаюцца, нават навучаюцца можа недзе ў Варшаве, навучаецца можа недзе зусім у ЗША і гэтак далей. Як вы лічыце, вось з чым можна звязваць перамены? Тут я больш пессіміст, і можа быць гэта выклікана маім такім асабістым досведам адсідкі ў Беларусі. Я хоць і кажуць, і это ёсць такая, ну, акадэмічная рэч в паліталогіі, то што змены яны павінны быць унутры краіны. Я але ж калі мы кажам зараз пра нашу прафесійную юрыдычную сферу, то тут я пессіміст. Я лічу, што сённяшнія юрысты, якія працуюць у Беларусі, яны в той ці іншай ступені абсалютна зараджаны, атручаны, правильно сказаць, атручаныя вось гэтым абсалютна ўжо нават не легалісцкай аўтакратыяй, якой мы былі до 2020 года, а вось такім ужо тоталітарным законам. Таму што правам я это не магу назваць, і гэта ўжо ён нават перастала, і мы нават уже маем нават нелегалісцкую дыктатуру, таму што уже нават тыя фармальныя законы, якія і існуюць в краіне, яны нават в пэўных сітуацыях абсолютно не працуюць. І я не веру аб тым тое, што унутры Беларусі зараз, будучы, калі так марыць аб там светлай Беларусі, і то будучы старшыня Брэсцкага абласнога суда зараз дзе-небудзь працуе у юрисконсультам ці адвакатам у юрыдычнай кансультацыі. Не, я баюся, што і тут моя надзея толькі на тых людзей, якія у эміграцыі, і на тых студэнтаў, якія вучацца ў замежных вузах. Нам трэба будзе потым, як гэта зрабіла Польша, пасля вайсковага становішча, калі там у канцы 80-х, пачатку 90-х адбыліся дэмакратычныя пераўтварэнні, калі яны заклікалі ўсіх сваіх студэнтаў, якія расцярушаныя былі па ўсёй Еўропе, па ўсім свету, прыехаць і кіраваць. Таму што нам неабходны вы і неабходны гэты новы кадр. Нам трэба будзе клікаць всіх, хто зараз працуе. Рээкспорт мазгоў. Да, нам трэба будзе клікаць, угаворваць і прасіць вярнуцца і зрабіць што-небудзь для Беларусі. І яшчэ адзін момант, гэта, конечно, все ж таки в тым, это вялікая пласт вось тых валантэраў і тых людзей, якія, той моладзі, якая пасля 2020 года прыйшла в грамадзянскую супольнасць, нават в эмігранцкую грамадзянскую супольнасць, праваабарончую супольнасць, таму што што зрабілі падзеі 2020 года ў Беларусі. Шмат людзей, якія выйшлі на пратэсты і якія пад пагрозай пераследу, пад пагрозай арышту з'ехалі з Беларусі, яны пайшлі ў грамадзянскую супольнасць, у грамадскай арганізацыі. Мы ніколі не маглі марыць, што столькі якасных, таленавітых маладых юрыстаў прыйдуць у праваабарону, прыйдуць, напрыклад, у праваабарончы цэнтр «Весна». Мы раней о таком узроўні якасці там калегаў, супрацоўнікаў, сяброў, юрыстаў, юрыстак нават не маглі марыць, таму што раней у іх было шмат сацыяльных ліфтаў. Яны маглі пайсці в адвакатуру, следчыя органы, бізнес, в IT, в лічбавае права. Яны маглі пайсці проста дзяржслужачымі. Але зараз вялікая колькасць таленавітых людзей, якія пажадалі і выказались пра перамены ў 2020 годзе, яны зараз у адзінае месца, дзе яны змаглі пайсці, гэта пайсці ў грамадзянскую супольнасць і грамадзянскі сектар. І я бачу, што той грамадскі сектар, якой я пакінуў перад сваім арыштам,
і сённяшніх гэта зусім розныя рэчы, і сённяшні значна больш якасныя, прафесійныя, і ён сапраўды стварае сэнсы і гатовы в прынцыпе вось пры змене той ці іншай палітычнай сітуацыі і мае матывацыю стаць вось гэтымі будучымі суддзямі абласных судоў. Добра, добра, добра. Гэта чаму кажаце песімістычна? Гэта аптымістычна, гэта вельмі аптымістычны погляд. А што вы зрабілі ў якасці першага дзеяння ў галіне юрыдычнай адукацыі, можа юрыдычнай постадукацыі, калі б у новай Беларусі, калі б у вас была чароўная палачка, вось махнулі Ой, і адбылося. цяжкае пытанне. Я все ж таки не выкладчык, я не тэарэтык права Але ж і вы спажывец тых, каго яны выпускаюць, гэтыя ну выкладчыкі. так. Ну, это тое, пра што мы ўжо з вами, Мгм. Максім, гаварылі. Гэта тое, пра што я ўжо казаў. Я тут просто, на жаль, паўтаруся толькі. Можа, гэта будзе не так цікава, але гэта менавіта ўзмацненне міжнароднага права, абавязкова Мгм. выкладанне міжнароднага права і абавязковыя стажыроўкі у краінах сталай дэмакратыі. То бок мы павінны стварыць такую внаучную сістэму, дзе б у людзей была магчымасць абавязкова пабываць там в Чэхіі, в Польше, в Нямецчыне, таксама в краінах там рымскага права, але в краінах, якія ну, на якіх зусім іншы ўзровень правовой культуры. Нам вельмі важна, у нас вельмі моцная юрыдычная школа в плане ведаў в Беларусі, в плане вот этого законодаўства. Але у нас абсолютно отсутнічае правовая культура. Мы не выхоўваем людзей правовой філасофіі. Вось, Ну, тая што... сапраўдная правая культура, а не тое, Конечно, што сапраўдная, выконваецца да. закон. Так. І вось гэтая праваабарончая філасофія, нават так ее назову, яна абавязкова павінна стаць адной з таких краеугольных камянёў, таких падмуркаў для будучых юрыстаў. І агульная тэорыя права як прадмет павінна, як адзін з першачных прадметаў, які фармуе у будучага юрыста, у студэнта, фармуе ўсё разуменне, всю правовую канструкцыю в галаве, яна павінна праходзіць менавіта праз гэту праваабарончую філасофію. Добра, а можете даць нейкую параду тым, хто зараз навучаецца у Беларусі на юрыдычных спецыяльнасцях? Чытаць пабольш акадэмічнай літаратуры, скажем, таго, што выдавалася в 90-х, пачатку 2000-х гадоў. Чытаць якамага больш просто аанаўскіх міжнародных стандартаў у галіне правовой. Чытаць, адукоўвацца і галоўнае быць асцярожным. Добра, дзякуй. Мы пераходзім да другой часткі нашай размовы. Гэта увогуле будем размаўляць пра юрыстаў у праваабарончай дзейнасці, праваабарончых арганізацыях. Ці буду правы, калі скажу, што беларуская праваабарона вельмі часта ўспрымалася да 2020 года як нешта існуючае ў паралельным сусвеце з звычайнай правовой сістэмай. Там ось адны чытаюць кодексы і лісты Мінгандля і рэгіструюць кампаніі і робяць так, як напісана, а другія распавядаюць пра прынцыпы, пра міжнароднае права, пра стандарты. Як вы лічыце, вось чаму так і ці змянілася гэта ось зараз? Ось я разумею, што у вас было не шмат магчымасцяў назіраць, ну можа што-то вось засталося ўнутры. Я памятаю перыяд, калі нават адвакаты, якія супрацоўнічалі з праваабарончымі арганізацыямі, яны адмаўляліся в сваіх там выступах в судах, там, в своих скаргах, в апеляцыйных скаргах, яны адмаўляліся выкарыстоўваць гэтыя міжнародныя стандарты правоў чалавека, выкарыстоўваць міжнародныя механізмы, спасылацца на іх, нават тыя, якія в той ці іншай ступені імплементаваны былі Беларусю. И яны сказали, что да, ну это все ерунда, и что давайте абмяжоўваемся только национальным законодательством, постановами пленумов, растлумачениями пленумов Верховного суда. И вот на этом будем будовать всю там линию обороны у судах, ці там у стасунках з дзяржаўнымі органамі. І мы, праваабаронцы, вельмі доўга іх пераконвалі аб тым, што вельмі важна
паступова уводзіць гэтыя міжнародныя стандарты у гэты прававы інструментарій абаронцы і прававы інструментарій стасункаў чалавек-дзяржава. І гэта былі спецыяльныя школы, дзе юрысты, праваабаронцы, адвакаты атрымлівалі гэтыя веды, таму што, безумоўна, мы пра гэта ўжо казалі, акадэмічная школа беларуская не давала гэтых ведаў. І гэта все вельмі класна прасоўвалася у часы, скажем, до 2020 года. І шмат якія нормы нават атрымлівалі водгукі ў судах, і былі нават выпадкі, невялікія прэцэдэнты, калі суды таксама в сваіх рашэннях спасылались не толькі на нацыянальнае заканадаўства, але і на міжнародныя стандарты. Але зараз все ж таки я яшчэ раз, хоть вы, Максим, и адмаўляеце мой пессимизм, але я все ж таки достаточно пессимистичный. Мне падаецца, что зараз, конечно, все это погибло, и что нема той прасторы у Беларусі, якая б давала магчымасць, скажем, праваабарончым падыходам. Потому что гэта і небяспечна, і абсалютна зараз выглядае недарэчным, скажем мягко. Разумею. А пераканайце выпускніка абстрактнага юрыдычнага вуза, нават без злучэння з цяперашняй Беларусю, не ісці ў праваабарону. Вось не ісці таму што, вось не ідзі. Я сын сябры. Таму што гэта небяспечна, таму што тебе прыйдзецца альбо з'ехаць за мяжу, альбо сесть в турму. А пераканайце таго ж выпускніка ісці ў праваабарону. Таму што ты станеш юрыстам, і калі мы кажам зараз пра юрыстаў, то ты станеш сапраўдным юрыстам і будзеш сваім для сваіх калегаў па ўсім свеце толькі тады, калі ты пройдзеш гэту праваабарончую школу. Таму што мы можам шмат казаць аб тым, што правы чалавека зараз ва ўсім свеце под нападам, под ціскам з боку рэжымаў, уладаў, падыходаў, але все ж таки мы маем такую зараз все ж таки праваабарончую цывілізацыю. І нават калі мы кажам зараз пра Трампа, то дыалог паміж ЗША і Беларусю ён зведзецца абсалютна у праваабарончым поле, у поле вызвалення людзей з-за кратаў і з турмаў. Таму в той ці іншай ступені, калі юрыст хоча быць сваім для ўсіх калегаў, то ён павінен стаць часткай гэтай праваабарончай юрыспрудэнцыі. А можаце распавесці, як змянялася цягам часу ваша стаўленне да юрыстаў і права? Вось, может быть, там был перыяд романтычны, был перыяд прагматычны, был перыяд, может быть, нейкі цынічны. Што змянілася, напрыклад, там в сувязі з вашым знаходжаннем у турме, у гэтым накірунку? У меня были все перыяды, и цынічны, і романтычны, і цынічны, і прагматычны, і цынічны. Турма змяніла менавіта падыход да таго, што все грамадства з'яўляецца стыгматызаванай групай у Беларусі. Таму што мы все знаходзімся ў групе рызыкі, і што твае правы будуць парушаны. І я раней не лічыў важным і патрэбным, каб, напрыклад, там праваабарончыя арганізацыі, якія засяроджваюцца на палітычных правах, каб яны звярталі ўвагу ў сваёй там праваабарончай дзейнасці на правы там крымінальных людзей, якія патрапілі за краты па крымінальных злачынствах. Зараз жа ж я бачу аб тым, што калі сістэма дае эрозію у дачыненні да сваіх апанентаў, і калі яна лічыць, што ў дачыненні да апанентаў адбываецца такая эрозія права, яны выкрэсліваюцца з катэгорыі, дзе іх правы абароняцца правам, і яны становяцца проста групай, якая павінна быць знішчана, як зараз у Беларусі дачыненні да палітычных апанентаў, то і для гэтага добрымі з'яўляюцца ўсе падыходы. То такая эрозія права, яна закране ўсё грамадства, яна закранае і бізнес,
і так скажем, назовем там белакаўнеркавае злачынства і простых там пацанов з района, якія там потрапілі, Мгм. і тых, якія там датычныя да арганізаванай злачыннай дзейнасці. Все гэтыя групы з'яўляюцца вельмі стыгматызаваныя, таму што яны абсолютно в бесправнай сітуацыі, то бок эрозія дасягнула ўжо усіх слаіў, усіх грамадства. І таму вось гэта такая асноўная такая праблема, якую я пабачыў в турме, пабачыў гэтых людзей, якія і гэтае абсалютна свавольства юрыстаў ад дзяржавы, таму што фармальна все Мгм. гэтыя прокуроры, якія ажыццяўляюць агульны нагляд і калі-нікалі прыязджаюць у калоніі, самі там афіцеры, якія ажыццяўляюць дзейнасць і кантроль унутры сістэмы пенітэнцыярнай, яны ж все юрысты. Мгм. І в той ці іншай ступені яны маюць прафесійную юрыдычную адукацыю. І у большасці з іх, у 90 там адсоткаў, асабліва калі мы кажам пра сярэдні там вышэйшы склад, напісана, што яны юрысты. І гэта, конечно, абсолютно такая жах, то, что мы что наша система, наши вузы породила тысячи, может, десятки тысяч юристов, якія ператварылі ситуацию в такую, такое тоталітарнае права, якія утварылі Мгм. уже, сфармавалі в Беларусі гэта тоталітарнае права. Разумею, разумею. Так, гэта вось у гэтай часткі таксама, на жаль, але ж мае погляды такія ж точна, што дакладна такія ж, што, канешне, як зброя не ў той бок накіравана. Конечно. А як вось, на ваш погляд, суадносіцца ўвогуле вось на падставе вашего вот персанального там досвіда столькі год, як суадносіцца юрыдычная праца і праваабарона? У чым вы бачыце аднолькавы функцыянал, а ў чым прынцыпыяльна розны? Ой, вот это першае такое самае складанае пытанне. Адказаць што-то мне на яго складана. Ну, аднолькавы падобны функцыянал гэта, канешне, ты в той ці іншай ступені все равно абавязаны дзейнічаць у той прававой там заканадаўчай базе, якую сфармавана ў тваёй краіне. І менавіта, а з другого боку, у цябе міжнародныя стандарты, якія не працуюць, і якія нават дзяржава дэманстратыўна адмаўляе і дэманстратыўна кажа аб тым, што мы на іх чхаць хацелі. І калі там, скажем, вышэйшае должностное лицо сводит, скажем, весь набор правоў чалавека да права на жыццё, і то вельмі сваём Так, с вопросиками, с да, пытанечками. не так, как гэта разумеецца ва ўсім свеце, у большасці краінаў света, то гэта, канешне, абсалютна такая жахлівая сітуацыя. І у нас так, адназначна ёсць канфлікт закона і права в Беларусі. Добра, добра. А ўвогуле вось беларуская правая адукацыя, як яна ёсць, ці ўвогуле гэта плюс для праваабаронцы, ці хутчэй мінус? Я вось нагадаю такі цікавы факт, што у Савецкім Саюзе амаль не было юрыстаў, дысідэнтаў юрыстаў. Былі фізікі, лірыкі, філолагі, фізікі па атамнай энергетыкі, матэматыкі, а вось юрыстаў амаль не было. Плюс ці мінус? І вось на вашым уласным прыкладзе, што сваіх юрыдычных звычак былі вымушаны вось праз калена ламаць, а што нам наадварот дапамагала? Звычка, якая мне была прывіта, і гэта аб тым, што і якую я пачерпнул в час сваёй працы яшчэ да праваабарончай дзейнасці, это в том, што дзяржава твой саюзнік, і што дзяржаўны чыноўнік, яму трэба патакаць і дамаўляцца. І што ён ёсць неабходнае зло, з якім трэба з нейкім чынам суіснаваць. Вось гэта спроба мімікрирования,
і вось гэтага прыстасавання, вось гэта тое, што вельмі моцна перашкаджала. Прабачце. А юрыстам ну вот і вот недахоп вось гэтых вот праваабарончых ведаў. Мгм. Гэта вельмі вялікі мінус. Так. А вось менавіта увогуле лягчэй прашу выбачаюся за гэтае параўнанне, лягчэй зляпіць праваабаронцы з юрыста ці не з юрыста? Не, Алесь Беляцкі, нобелевскі лаўрэат, ён абсалютна не юрыст, і ён увесь час нам казаў: хлопцы, дзяўчаты, я не юрыст, нічога в этом не разумею. Але гэта такі сімвал беларускай праваабароны. І большасць людзей, якія працуюць в праваабарончым цэнтры «Весна», яны не юрысты. І юрыдычная адукацыя і дае магчымасць тебе все ж таки больш якасна менавіта быць палевым праваабаронцам, бараніць людзей в поле. А вось, скажем, с этой праваабарончай філасофіі, про якую мы з вами, Максим, уже говорили, яе могуць пастигнуць і не толькі юрысты, і вось гэтая магчымасць эмпатыі, паклікання, разумення важнасці чалавека і яго свабоды, гэта не толькі носьбіт, скажем, які прывіваецца там на юрыдычных факультэтах. Таму я абсалютна, яшчэ раз скажу, што я не веру і што юрысты выратуюць наш свет. Я все ж таки, як і раней, лічу, што фізікі, лірыкі, айцішнікі і проста мысляры, яны значна лепшым юрысты, таму што юрысты, яны все ж таки больш такая, в добрым сэнсе, калі мы кажам пра праваабарону, абслугоўваючы персанал, тыя людзі, якія дапамагаюць практычна в поле выцягнуць чалавека з бяды. Ну, то бок мы перайшлі да наступнага пытання, то юрыст у праваабароне гэта палявы гулец хутчэй. Гэта палявы гулец, так. Ці кансультант, ці шэры кардынал, як вось? Ну, по-рознаму. І я ўжо там 25 гадоў у праваабароне, і я, ну, в асноўным в поле у нас зараз наши маладыя калегі, тыя юрысты, якія якраз таки прыйшлі пасля 20-го года. Я себе не бачу шэрым кардыналам, я, скажем, хацеў бы і бачу себе як той, хто стварае гэтыя сэнсы, хто тлумачыць, хто прыцягвае за вушы у дыскурс вось гэтай праваабарончай філасофіі. Добра. А ці ўвогуле існуе праблема фронт-энда і бэк-энда ў праваабароне? Ну, я маю на ўвазе, што вось публічна бачныя адныя людзі, а ўнёсак іншых, якія, ну, як шмат яны робяць, мала хто ведае, і сапраўдныя героі не заўсёды вядомы публікі. Ну, зразумела, што мы разумеем, зразумела, што людзі абіраюць праваабарону не для славы і дифірамбаў, а з зусім іншага набора каштоўнасцяў, але ж усё-такі хтосьці бачны, а хтосьці не бачны. Ці існуе такая праблема? Я не лічу, што гэта праблема, асабліва зараз, калі мы сыходзім з сітуацыі бяспекі. Шмат хто з людзей не свеціцца, не каментуе ў СМІ, не выступае менавіта з-за таго, што баіцца за свой лёс ці за лёс сваіх блізкіх, якія засталіся ў Беларусі. Мы ўсё ж такі разумеем, што у нас хіба што, напэўна, ўжо ўсе праваабарончыя арганізацыі ў Беларусі экстрэмісцкія фармаванні. І вот зусім недавно наши коллеги з Беларускага Хельсінскага камітэта былі такімі прызнаныя. І таму гэта не праблема, а можа быць такі просто здаровая бяспека. Але у той же момант і таму шмат у якіх праваабарончых арганізацый спікерамі выступае там абмежаваная колькасць людзей, якім уже, скажем, на якіх уже клейма няма дзе ставіць і якім уже няма чаго баяцца. Але ў той же момант, ну, прынамсі, я магу сказаць за сваю арганізацыю, якую я з'яўляюся, за «Весну», у нас магчымасці, мы вельмі шануем людзей за іх здольнасці, за іх унёсак у праваабарончую дзейнасць, і таму заўсёды іх, скажем, і хвалім, і гатовыя
прэзентаваць іх грамадству, як толькі яны самі будуць для гэтага маральна гатовы. Таму я не бачу праблему аб тым, што стварылася некая каста доўгажыхарных праваабаронцаў, якія не даюць магчымасці моладзі самарэалізавацца. Наадварот, я ўжо пра это казала, што адзіны плюс, хіба што адзіны плюс 2020 года, тое, што ў праваабарону прыйшло шмат людзей з зусім іншым там кейсам ведаў, навыкаў і здольнасцяў, пра якіх мы нават і марыць раней не маглі, што мы іх можам нейкім чынам захапіць у праваабарону. Добра, дзякую. У меня апошняе пытанне. Мы неаднаразова на яго адказвалі, таму што яно было пра аптымізм, песімізм, але я яго крыху перайначу параўнанні з тым, як рыхтаваў. Я так спытаю. Што вы бачыце аптымістычна? Знайдзіце нешта аптымістычнае ў галіне права і юрыдычнай прафесіі. Шмат вельмі класных, цікавых людзей. І гэта сапраўды вельмі цікавая прафесія, якою ты будзеш адукоўвацца все сваё жыццё. Вельмі ж класна все жыццё быць вучнем. І гэта менавіта тая прафесія, якая дае магчымасць увесь час быць маладым і быць вучнем. Гэта такая прафесія вечнай маладосці. Добра, ніколі не задумаўся. Так, згодны. Дзякуй вялізны. Я нагадаю, што у нас сегодня быў Уладзь Рабкович, юрыст праваабарончага цэнтра «Вясна». Бачыце, калі ласка, ставьте нам лайки. Гэта ўсё ж таки будзе відэазапісам пасля апрацоўкі. Зараз я скончу запіс і перейдзем непасрэдна да той часткі, дзе удзельнікі могуць задаць пытанні. А я зараз буду развітвацца для запісу. Уладзь, дзякую вам вялізны. Дзякуй, да пабачэння.